Сябры, а зараз ваша любимая рубрика чалавека, якой вось усе падабаечкі яго вашыя да яго. Сергей Бесараб, наш эксперт по любому пытанню, з якім мы не можам разабрацца. Зямля плоская. Гэта яшчэ пад А пытаннем. месяц гэта лямпачка. Сергей Бесараб, ягоная рубрика. Прывітанне. Заўтра 12 красавіка. Дзень касманаўтыкі. Свята рамантыкаў. Як быццам з гэтай нагоды ўпершыню за паўстагоддзя з часоў Апалона-17 чалавечы экіпаж пакінуў каляземную арбіту. Місія Артэміда была накіравана да месяца і сёння ў 2 гадзіны начы па Варшаве паспяхова завяршылася. Але калі вы думаеце, што мэта гэтага палёту развіццё мірнай навукі дзеля ўсяго чалавецтва, то вы затрымаліся ў той самай рамантыцы 20-го стагоддзя. Пераглядзіце, калі ласка, серыял «Дзеля ўсяго чалавецтва» ад Apple TV і супакойцеся. Бо новая месяцовая праграма – гэта жорсткая прагматыка, ваенна-палітычны маніфест і перадзел рэсурснай мапы космасу. Дзікі захад цяпер пачынаецца за 400 000 кіламетраў адсюль. Выступ кіраўніцтва НАСА нядаўна гучаў не як прамова тэхнічнага менеджера, а як палітычная заява. Было прама сказана: эра спосабаў дагадзіць усім стейкхолдерам і бюракратам, каб быць зручнымі ў шкоду выніку, яна скончылася. У НАСА зараз ёсць жорсткая задача – вярнуць амерыканцаў на паверхню месяца да канца прэзідэнцкага тэрміну Дональда Трампа. Ужо праз пару гадоў пачнецца высадка, а потым і пілатуемыя місіі будуць садзіцца туды кожныя паўгады. Гэта робіцца не дзеля фотасесій. І не для таго, каб уторкнуць яшчэ адзін сцяг. Амерыканцы кажуць, што ствараюць цяглічную памяць. Рутынныя тэхналогіі для пастаяннага знаходжання на месяцы і будаўніцтва там капітальнай ваеннай і шахцёрскай базы. Чаму ж усе туды імкнуцца? У чым рэсурсная магутнасць месяца? Першае – гэта лёд на паўднёвым полюсе. Лёд – гэта вада. Вада з дапамогай сонечных панеляў расшчапляецца на кісларод для дыхання і вадарод на ідэальнае ракетнае паліва, якое ўжо знаходзіцца на паверхні са слабой гравітацыяй. Месяц стане ідэальнай бензакалонкай для скачкоў у глыбокі космас. Другое – на месяцы ёсць металы і ізатопы. Спадарожнік Зямлі багаты на рэдказямельныя элементы – цэрый, лантан, ітрый, неадым, без якіх не існуюць мікрачыпы і якія ў сябе шукаў нават Лукашенка. Акрамя таго, паверхня густа насычана ізатопам гелій-3, які мільярды гадоў асядаў там сонечнага ветра. Гэта паліва для чыстых тэрмаядзерных рэактараў, якога практычна нам няма на Зямлі. Вось што такое эканоміка месяца. Захад больш не асвойвае космас у адзіночку праз дзяржзаказ. Да дзяржаў Канады, Італіі, Японіі падключіліся мегакарпарацыі. Пасадачныя модулі і караблі цяпер кантралююцца гігантамі – Ілонам Маскам, SpaceX, Джефам Безасам, Blue Origin і нават распрацоўшчыкамі скафандраў Axiom. Прычына гэтага аб'яднання – гэта геапалітычны страх. На супрацьлеглым канцы ўзнікае кітайска-расейская ініцыятыва – міжнародная навуковая месяцовая станцыя. Але як можна захапіць месяц, спытаеце вы, калі існуе дагавор аб космасе 1967 года, які строга забараняе любой краіне прысвойваць нябесныя целы. І вось тут уключаецца вышэйшы юрыдычны цынізм. Вы не абяшчаеце кратар уласнасцю ЗША ці Кітая. Вы проста будуеце там базу для здабычы лёду і абвяшчаеце вакол яе зону бяспекі, каб нібыта абараніць абсталяванне ад рэгалітавага пылу канкурэнтаў. Юрыдычна гэта не ваша зямля. Фактычна ніхто іншы туды не зойдзе. Гэта ціхая каланізацыя. Хто першым наладзіць лагістыку да ценявых кратараў і выкапае шахты, той будзе літаральна усталёўваць глабальныя законы. І не толькі ў эканоміцы, але і на новай касмічнай зямлі. Заваяваўшы бліжні арбітальны паркінг, амерыканскі альянс мае асязальную канчатковую мэту. І гэта не толькі сам спадарожнік Зямлі. Месяц – гэта трамплін у глыбокі космас, плацдарм да Марса. Толькі падумайце,
До конца 2028 года НАСА планует беспрецедентный крок. Под конец 2028 года яна запускае миссию SR-1 Freedom. Миссия будет тестовать ядерные, або нават термоядерные рухавікі ў адкрытым космосе. Классичная хімічная цяга састарэла. Толькі ядерная фізіка можа дакінуць цяжкі карабель до Марса усяго за 12 месяцаў, замест гадоў. Карабель дойдзе до Марса і скіне над чырвонай планетай рой сотні даследчых дронаў-верталётаў. Гэта так званая праграма Skyfall Payload. Мы пакрыем неба Марса дронамі на ядерных паскаральніках яшчэ да таго, як ступім туды нагой. І месяцовы вопыт прама зараз трэніруе эліту для гэтай лагістыкі. Касмічны аблёт другой Артэміды, які мы ўсе назіралі, замацаваў факт. Прагматычная біаэтыка, цяжкая ваенная канструктарская гонка карпорацый і плутакратычная вайна ўрадаў цяпер ліквідавалі папярэднія бюракратычныя стагнацыі ААН. Дзяржавы не абдымаюцца ў цішыні адкрытага космоса. Дзяржавы рыхтуюцца ставіць сцягі на кар'ерах і здабываць мінералы. Мы не ляцім у космос, каб уцячы ад зямных праблем, капіталізму, манаполій ці змагання за рэсурсы. Мы ляцім у космос, каб экспартаваць нашыя зямныя канфлікты на новыя планеты. Месяц сёння – гэта дзікі захад 21-го стагоддзя. Эканоміка зрабіла крок туды, куды ўжо ніколі не дабярэцца падатковая паліцыя і старая этыка. Хто першы ўторкне рыдлёўку ў лёд на паўднёвым полюсе, той і будзе дыктаваць правілы новай эры. Сачыце за небам, там хутка стане цесна. Дзякуй, Сергей, дзякуй, што пазнакомілі нас з тым, што адбываецца на адваротным баку касмічнай праграмы, сістэмы, на адваротным баку месяца. Ты ў захапленні? Хто рыдлёўку ваткне, той і галоўны будзе. Вось што мы зразумелі. Дзякуй. Сергей Бесараб. А далей у нас... Пабачым, што добрага адбываецца, што яшчэ добрага, скажем так, што яшчэ добрага адбываецца ў свеце.